радиомарафон «От сердца к сердцу». Со мной меня зовут Татьяна Бушина. Со мной мои помощники Игорь Кашечка и Катерина Стриха. Гэтыя маленькія брастаўчане ўпершыню ў ролі тэлевядучых. Менавіта дзеці заўтра 1 чэрвеня стануць сапраўднымі зоркамі тэлемарафона. А дапамагаць ім будуць вядучыя тэлеканала «Беларусь-4 Брэст». З 7 гадзін раніцы да 8 вечара ўпершыню ў прамым эфіры яны будуць здзяйсняць дзіцячыя мары. Усе дзеці прайшлі сур'ёзны адбор, даслаўшы свае відэавізіткі. Яны выдатна трымаюцца ў кадры і нароўні з дарослымі калегамі імкнуцца стварыць добры настрой тэлегледачам. Мне сегодня очень понравилось. Я волновалась, но потом стало уже нормально, и сомнения все пропали. Какие эмоции ты хочешь завтра доставить всем деткам нашей области? Я хочу, чтобы все были счастливы. А вось Іван Зіновіч толькі рыхтуецца далучыцца да нашых тэлевядучых. Хлопец не хавае эмоцый, гаворыць, хоць і ўсяго на один дзень, але шчаслівы стаць часткай вялікай каманды телерадиокомпании «Брест». Я испытываю небольшое волнение, так как это мой первый раз все-таки с неизвестными людьми репетировать прямой эфир. Как ты считаешь, что самое главное для телеведущего? Уметь шутить и не теряться. Телеведущие Катерина Страха и Игорь Пашечка обещают, у складанный момент обовязково придут на допомогу дебютантам. Огромное количество эмоций, все детки живые, интересные, яркие, харизматичные. Ведь не зря из такого огромного количества претендентов мы выбрали именно этих деток. Мы выбрали лучших из лучших. Мы становимся старше, у нас появляются какие-то, возможно, штампы, а когда дети приходят в студию, они абсолютно открыты, они где-то волнуются, они где-то ведут себя так, как хотят, и поэтому мы от них учимся и получаем вот эти заряды. У марафон добрых спраў уключыўся ўвесь калектыў тэлерадыёкампаніі «Брэст». Шматлікія госці, шматдзетныя сем'і, дзіцячыя таленты, мары і незвычайныя захапленні, сюрпрызы і, канешне, падарункі дзецям ад гасцей студыі ўсіх неабыякавых людзей. Галоўная мэта тэлемарафона «Ад сэрца да сэрца» – дапамога Кобрынскаму дзіцячаму дому. Каля будынка тэлерадыёкампаніі «Брэст» па адрасе вуліца Куйбышева, 64 заўтра на працягу ўсяго дня мы прымаем падарункі для выхаванцаў дзіцячага дома. Зараз у ім знаходзяцца 42 дзіцяці, 34 хлопчыка і 8 дзяўчынак ад 3 до 8 гадоў. Ім вельмі необходна любая ваша дапамога. Для благоустройства жизни наших деток, для создания условий их жизни, это и краска, это, возможно, финансы на приобретение какого-то игрового, выносного оборудования, летний период. Необходима детская обувь, необходимы памперсы, игрушки, канцтовары. Это вот основное, наверное, то, в чем мы нуждаемся. Можна таксама пералічыць грашовыя сродкі на дабрачынны рахунак. Яго нумар вы бачыце на экране. Такім чынам, дарагія тэлегледачы, у вас ёсць магчымасць дапамагчы дзецям Кобрынскага дзіцячага дома і зрабіць для іх свята запамінальным. 1 чэрвеня давайте збярэмся разам на канале «Беларусь-4 Брэст» і сагрэем клопатам выхаванцаў Кобрынскага дома дзіцяці, таму што чужых дзяцей не бывае. Міраслава Манькоўская, Сергей Матвійчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».